место есть. И саду поставить широк, что можно садать. Садайте, пожалуйста. Как мы стоять. Выбирайся. Я роблю, що було блоковано, і коли я вибирав Дорогі сябри, шановне господарство, сердечно вітаю вас від ім'я білоруської редакції «Радіо Свобода». Нагода, для якої ми сьогодні зібралися тут, у цій залі, надзвичай приємна, радісна, не така часта. І я, і усі ви тримаємо у руках книгу по-білоруську з Вінцуком Вечорком. Книга вийшла у серії «Бібліотека Свободи» 21 століття. З 2002 року у цій серії вийшло більше як 50 книг. Многие з них ви маєте на своїх полицах книжних. Сьогоднішня книга, вона у многих сенсах адметная. Адметная, перш за все, своїм автором. Вінцук Вечорка – это ім'я. Я упевнений, що многие з вас слухали эту программу на протягу минулых апошніх 2 років. Я сам з великим задовольненням часто включав запис этой программы и отрымливал асалоду от голосу Вінцука Вечорки, от зместу этой программы. Коли слухаєш Вінцука Вечорку, опановує така, видається, гонор за мову і упевненість у тим, що з мовою і з нашою будучиною все буде в порядку. Бо гучить голос чоловіка, який глибоко ведає цей предмет, який глибоко ведає і шанує мову, який, як мало хто інший, видатно розбирається у їй, який передає цю свою енергетику іншим. Другая отметность сегодняшней презентации – то, что она отбывается напередодні важного для нашей редакции дня 20 травня 1954 году. Упершыню загучали у эфире позывные радиовызволения белорусской свободы. Этот день для нас, супрацовников свободы, как и для многих інших, важный, знаковый день. Передайте за эти 62 годы темы, які гучали на свободі, вони, звісно, мінялися, були різні, але є серед їх ті, які засталися незмінними на протягу усіх 60 років. Одна з цих вельми важних тем – тема мовна. Тема проблеми мови, заховання її, шанування її, культура мови.
У гэтым сэнсе сённяшняя прэзентацыя таксама вельмі важная. Я з прыемнасцю бачу вялікую колькасць людзей, якія прыйшлі ў гэтую залю. Для іх гэтая тэма і гэтая кніга маюць вялікае значэнне. І гэтая тэма застанецца заўсёды з радыё «Свабода», у якім бы выглядзе не існавала далей радыё. Час эфірнага радыё заканчваецца, але пачынаецца другая эпоха, калі галасы свабоды будуць гучаць з інтэрнэта, і гэтыя тэксты вы можаце чытаць на інтэрнэт-старонках. Я з вялікім задавальненнем перадаю слова аўтару гэтай выдатнай кнігі, Вінцу Квяжоку. Гаспадар Валентин, вялікі дзякуй за добрыя словы, перабольшаныя. А самае галоўнае, дзякуй за стварэнне магчымасці рабіць гэтую справу, супольна рабіць гэтую беларускую справу. І вам, і радыё «Свабода». У цэлым, я памятаю 70-е, 80-е, калі, круцячы наладу старога кароткахвалёвага прымача, лавіў там галасы Арсеня Загорнага і Язэпа Барэйкі, лавіў невымоўную прыгажосць той несапсаванай саветызацыяй і русіфікацыяй беларускай мовы, якую перахавалі свабодаўскія журналісты. Ну і, вядома, тады наўрад ці мог сабе ўявіць, што вось некалі ўдасца і мне на тых жа хвалях сказаць сваё слова дзеля беларушчыны, дзеля нашай прыгажосці, дзеля нашай беларускай правды. Натуральна, вялікі дзякуй Александру Лукашуку, бібліятэкару бібліятэкі «Свабоды», якая перасягнула ўжо з 20-го, перайшла ўжо ў 21-е стагоддзе. Безумоўна, каб не ягоныя намаўлянні, то наўрад ці б я ось так рушыў у такую пагоню па мову. В прынцыпе, вялікі дзякуй усім, хто мяне, што называецца, прымусіў, апісаўшы сінусоіду, звярнуцца да таго, ну, чым я, власна кажучы, ўсё жыццё і займаўся. Некалі мы у кватэры светлай памяці Віктара Івашкевіча збіраліся моладзевым колам тагачасных майстроўцаў-талакоўцаў, і я дзяліўся з імі тымі неспадзяванымі праўдамі пра беларушчыну, якая, оказывается, можа быць наша мова. Нас, оказывается, не зусім таму вучаць у школах. І слоўнікі акадэмічныя, оказывается, не зусім усё адлюстроўваюць з таго, што мы мелі. Так што, ў пэўным сэнсе, гэтая кніжка сціплая, гэта падсумаванне таго, што рабілася, збіралася ўсё жыццё. Падзякую Сергею Шупу, які быў пільным карэктарам. Падзякую мастаку і шахавальніку Геннадзю Мацуру, які, дарэчы, відаць, усё ведаў. Ён ведаў, што сёння дзень вышыванкі, і таму ён прыдумаў вокладку з алюзіямі да вышыванкі. Толькі, Геннадзь, я не ведаю, які гэта рэгіён. Скажы, калі ласка. Прызнавайся. Ну, Мінскі. Ну, вось правільна. Для Палешука і трэба было такі рэгіён выбіраць, а я палескіх каранёў. І, безумоўна, сённяшняя імпрэза, ды і наогул уся наша праца наўрад ці была б магчымая без ахвярнай працы Валера Каліноўскага. Ну і не магу не сказаць, што першым чытачом маіх тэкстаў, якія вывешваліся на сайце, быў Сергей Дубавец. Сергей, ці ты тут? Сергей? Не адгукаецца. Ну і не магу не сказаць, што натхняла мяне місія, натхняў мяне абавязак памяці пра здзейсненае тымі людзьмі, якіх няма сярод нас. У першую чаргу я назову Юрася Бушлякова, які на хвалях радыё вёў выдатную праграму сціслых такіх нешматслоўных, так, як цяпер моладзь хоча, але запамінальных, не катэгарычных, але пераканаўчых моўных нарысаў. І, безумоўна, я гавару пра Дзмітра Саўку,
якога таксама, на жаль, няма сярод нас, а мы разам з Расём Бушляковым, з Дмітром Саўкам і прысутным тут з Дмітром Саньком, Зміцер тут дзесьці, ага, уклалі былі, ну, тое, чым можам ганарыцца, наново упарадкаваны беларускі класічны правапіс, які выйшаў кнігай колькі гадоў таму. Дарэчы, таксама пры спрыянні радыё «Свабода», таму што менавіта радыё сабрала ў Празе нараду нашых эміграцыйных публіцыстаў і моўных дзеячоў і нас, мовазнаўцаў беларускіх, якія дбалі пра адраджэнне беларускай традыцыі. Ну, дык вось гэтая місія, абавязак, ну, напэўна, і рухае ўсімі намі і натхняе нас на тое, каб нашу моўную праўду не даць збяёдаць, не даць змарнаваць. Ну, што да кнігі, то просьба тых, хто будзе цяпер гаварыць, да тых, хто будзе цяпер гаварыць, не хваліце кнігу, а пакажыце перспектыву, кантэкст. Пакажыце, дарэчы, можа быць, не прапушчаныя мной мясціны, спадзяюся, што можа зрэшты будзе працяг. Але чым я пра нешта не задбаў, вунь ужо пільны Мікола Рамановскі са мной гаварыў і убачыў пэўны недагляд у кнізе, нешта я сам заўважыў. Вось так што не судзіце строга, у перавыданнях будзем дбаць пра ідэальнасць. А цяпер я, так Дубаўца няма, так? Сергей, адгукніся. Я прасіў бы аператара паказаць відэанарэзку складовай часткі гэтай нашай праграмы, а відэанарэзка сабраная з адказаў людзей на менскіх вуліцах. Это звычайныя людзі. Апытвала іх журналістка Кацярына Андрэева. Імкнучыся дапытацца, ці дакладней дакапацца да беларускага кораня іхнае душы. Вот дзве ў іх душы, ці ўсё ж такі адна ў іх душа, беларуская. Што з гэтага атрымалася, ну, я думаю, вы цяпер пабачыце на экране. Ласка. Не знаю, я не с этого района. Не местные. Не ведаю. Не помню. Не памятаю. Я не ведаю. Нет, не ведаю. Клямка — это как бы это замок. Мне как это назвать? Ну, ручка по-белорусски. Да? А як это сказать по-российски? Ручка. Да. Щеколда. Шо? Щеколда. Я не слышала. А по-российски як это сказать? Но это не защелка, это клямка. Я не знаю такого слова по-русски. Клямка — это да, это наше слово. Ой, Зничка, по-моему, или голубика, или черника. Затрудняюсь. Ягодка, может? Якая? Брусника? Зничка, земляника. Правильно? Нет? Ну, что-то типа светлячка, но аналог я не могу придумать. Чисто этимологически белорусское слово, видимо. Это вы мне скажите, как по-русски сказать шуклятка. А что это такое? Откуда я знаю, если я не белорус? В российской не ведаю, але шуфлятка — это нечто такое в комоде, або в шафе. Yes? Не, ну шуфлятка. Вот, шуфляда — это шуфлятка, наверное. Я не знаю, нету, наверное, такого даже слова. Ну, я знаю, что нету в русском языке шуфляда, шуфлятка. Вот слышала, что нету. Я не знаю, я не общался с россиянами, но, возможно, используют, возможно. Однако мы користаемся гэтым словом, правда? Ну, конечно, используем его ежедневно в обиходе. Скажите, як часто вы чулі ад расейцаў, каб яны казалі, палажыв шуфлятку? Ці такога немагчыма такое, у принципе? Положив шуфлятку? Наверное, нет. Во-первых, мы живем в Беларуси, и вряд ли здесь много россиян, которые говорят так. И я думаю, так говорят только у нас в Беларуси. Як называлася гульня, дзе адзін мусіць злавіць іншага? Квач. Квач. Так і называлась. Адкуль паходзіць гэтая назва? Ну, напэўна, калі о дрэвы там пабелкай, як сказаць на мове не ведаю, ну і квач попаўся. Ведаеце вы, з чаго робяцца дранікі? Конечно, из картофеля. А як гэта по-беларуску?
Ой, не, я только по-русски могу. Из картошки, естественно. Картошка, яйцо, мука. А як по-беларуску сказаць гэта? Ой, вы знаете, что я вообще выросла не в Минске. То есть, ну, у меня отец военный, поэтому я сюда приехала уже, когда по-белорусски было поздно говорить. Ведаю. Чего? С бульбы. С бульбы. Млявость. Это такое слово, что лучше на белорусском говорить, чем на русском. Что такое млявость? Як вы думаете? Это я знаю, но не хочу говорить. А ці характерно для нашего менталитета такі стан? В определенных состояниях, я думаю, это характерно для любого человека во всем мире. Як бачите, дякую. Як бачите, нікуди беларушчына не падзелася, прынамсі з падсвядомасці нашай. Ёсць, оказывается, мноства словаў, якія гэтыя людзі, яны некія немалазнаўцы, звычайныя людзі, не ў стане перакласці на расійскую мову, пры тым, што яны, напэўна, лічаць сябе рускаязычнымі. Дарэчы, наконт млявасці. Нездарма мы дапытвалі гэтых людзей не толькі, каб яны пераклалі на расійскую мову славуты выраз агульная млявасць і абыякавасць да жыцця, але і ці пагадзіліся б яны з тым, ці ёсць гэты стан нейкім атрыбутам нашага нацыянальнага менталітэту. Слухайце, ніводзін не пагадзіўся. Яны адказвалі, ну так бывае з некаторымі, ну так бывае, як вось гэтая спадарыня з людзьмі ва ўсім свеце, ну часам так бывае, а той суворы чалавек, пракурор, які пракурорскім тонам сказаў, я знаю, но не хочу говорить, ён таксама адказваў на гэтае пытанне, што ж такое млявасць. Значыць, нашыя людзі не хочуць з некаторымі стэрэатыпамі пагаджацца. І ў сувязі з гэтай млявасцю раскажу вам, што калі я рыхтаваў праграму, я цікавіўся рэакцыяй не толькі беларусаў этнічных, жыхароў Беларусі, якія прыехалі да нас з Расіі на слова стымул, але таксама і рэакцыяй у сеціве на розныя беларускія словы з боку тых жа самых расейцаў. Абсалютна фантастычна, але выраз агульная млявасць і абыякавасць да жыцця выклікае ў іх сімпатыю. Зроблю такое адступленне. У свой час, калі я быў зусім малы, мне бацькі, моя мама тут прысутная, купілі кнігу Льва Успенскага «Слова о словах». Это была папулярная кніга толковага расійскага мовазнаўцы, і, можа быць, яна неяк мне падкорку маю зачапіла, як трэба любіць мову. Ён, праўда, у чырвонай, той Успенскі, у чырвонай арміі ваяваў супраць Булак-Балаховіча. Але, тым не менш, потым ён напісаў нешавіністычныя кніжкі пра расійскую і пра іншыя мовы. І вось ён там піша пра латыша, які захапляецца прыгажосцю расійскай мовы. А што ж таму латышу найбольш спадабалася? Расійскае слово «абікнавенна». «Абікнавенна». Вот, бачите, як італьянская мова. Пісаў Лев Успенскі. Читаю на расійскіх форумах. Агульная млявасць и абыякавасць да жыцця. Блин, какой красивый язык! Прошу прощения. Ну вот. А мы не ценим. И теперь я передаю слово человеку, з яким мы, напевно, поруч пачыналі гэтае моўнае абуджэнне свайго пакалення. Не могу забыцца бліскучае параўнанне, якое зрабіў Сергей Дубавец, ваюючы з адным словам калькай з расійскай мовы. Што такое наведвальнік, пісаў ён? Мне асабіста гэта нагадвае пададзеяльнік, ці не прасцей сказаць наведнік. Між іншым, Сергей Дубавец быў аўтарам першых трасянка-беларускіх слоўнікаў, якія пасля шматкроць перадрукоўваліся. Праўда, з таго часу ён зрабіў шмат іншых здзяйсненняў. Я бачу, што Сергей ужо тут. І яшчэ раз ужо ў вочы хачу табе падзякаваць за тое, што ты быў першым чытачом маіх тэкстаў. Калі ласка, скажы пару слоў. Дякую, Венцук. Я просто не ведаю, что тут можно сказать, потому что
Книга выдатная, проект выдатный. Я ганаруся за наше Радіо Свобода, яке може ставити такі задачі сапраўды нобелевского масштабу і ўзроўню. Я вельмі радуюся за сябра Вінцука, які здольны такія задачі выконваць. І, можа быць, толькі ён адзін здольны такія задачі выконваць. І таму я асабліва радуюся, што ён у гэтай кнізе рэалізаваў сябе по максимуму. Тая галіна, тая сфера, тая тэма, у якой, як Вінцук, не пачуваецца ў Беларусі ніхто. І таму тое, што вы сёння возьмеце ў рукі, гэта сапраўдны скарб. Адзінае, чаго я, пра што я шкадую, што недастатковы маштаб распаўсюду гэтай кніжкі, якую з задавальненнем смакуючы прачытае і інтэлектуал, і самы звычайны беларускі чалавек. Я нават ішоў і думаў, ці трэба такую кніжку, напрыклад, перакласці па-расейску, каб яна дайшла да чым шырэйшага кола чытачоў. Але я ўсё ж такі, і то, што зараз Вінцук казаў і паказваў прыклады, неяк мы за апошнія дзесяцігоддзі надумаліся, што ёсць нейкая рускамоўная аўдыторыя, якая нічого не разумее па-беларуску і не здольная адчуваць ад гэтага задавальнення. І ёсць нейкія выбраныя мы, якія знаючы па-беларуску хорошо изучили, и теперь мы тут між собой общаемся. Насамрэч, сапраўды мова ў крыві, у ментальнасці, у падкорцы людзей, яна жыве, яна прысутнічае, і у нас няма ніякіх падставаў сябе вылучаць са свайго 10-мільённага народу, які жыве на этой зямлі па моўным прынцыпе, і па гэтым прынцыпе будаваць нейкую палітыку, штосьці дзяліць. Мы адзін народ. Я беларус, ты беларус, ты жывеш у Беларусі, я жыву ў Беларусі. І беларус не толькі этнічны панятак, а это палітонім беларус, грамадзянін Беларусі. І я вельмі рады, што прыходзіць нейкі час, калі гэтыя расколы пачынаюць рассмоктвацца, і мы зноў перастаем быць нейкімі элітамі, вылучанымі з народа. Яшчэ Пімен Панченко пісаў, гаворыце, што выйшлі вы з народа, адкуль, куды, якой цяпер пароды. Но тым не менш, на нейкі час все ж таки выйшлі. І цяпер, калі гэтыя расколы пачынаюць знікаць, у гэтым ёсць зарука не ў перакладзе на расійскую мову кнігі Вінцука Вячоркі, а якраз у адсутнасці гэтых расколаў ёсць зарука таго, што беларушчына будзе працаваць, пашырацца, не палітызавацца, а быць проста такой адзнакай, як дуб не хвоя. Калі дубы растуць, яны ўсе дубы, і нічого з імі не зробіш. І ніякай палітыкай іх адзін ад аднога не аддзеліш. І вельмі добра, што гэтая кніжка выйшла, а я ведаю, што выйдзе яе працяг, а можа быць і працяг працягу, і мы з вами все апынуліся ў пачатку вялікага працэсу, вялікага інтэлектуальнага свята, вялікага фэсту беларушчыны, які нам ладзіць Вінцук Вячорка. Вялікі дзякуй.
А цяпер я хацеў бы перайсці да фідбэку, як цяпер модна казаць, і выпрабаваць нашу з вами моўную рэакцыю. Раз нехітры моўны тэст. Зрэшты, той, хто чытае старонку Радыё Свабода, слухае альбо глядзіць праграмы аўдыё і відэа, думаю, праблемаў асаблівых мець не будзе. Скажу, што той першы, хто падыме руку і адкажа, ну не ведаеце, мы з мікрафонам будзем, ці можа абыдземся без мікрафона, напэўна, без мікрафона, бо немало нас сабралася, ну, атрымае права на... Што, кніжка, я бачу, зацікавіла, некаторыя другую прасілі, ну, вот так і будем, на другую кніжку. То, калі ласка, запускаем. Колькі будзе паўшаста плюс паўтрацяста плюс паўсямадзесят? Варианты отказа. 188, 320 с половой, 243. На что ломать шост на полу? Сигнализуем рукой либо закладкой. Позовитесь, вы. Так, Калиласка, правильный отказ. 320 с половой. А чему? Потому что паўшаста это, уже отказали. Паўшаста это кольки? Паўшаста это кольки? Это 5 с половой. Отповедно паўтрацяста это 250 и паўсямадзесят это 65. Старые экономные белорусские лічэбнікі. Пайшлі далей. Як звярнуцца да Ластоўскага? Спадару Вацлаве, пане Вацлаве, спадар Вацлав, спадару Вацлав, Вячеслав Устинович. Руку поднимайте, закладывайте просто рукой. Дайте слово. Спадар Петр, вы и так ведаете. Спадару Вацлаве. Так, спадару Вацлаве. Спадару Вацлаве. Еще варианты есть? И пане Вацлаве. Правильный отказ. И спадару Вацлаве, только спадару, напевно, все ж таки нас захоўваецца, и пане Вацлаве. Ён ведаў слово спадар, але ён яшчэ не досыхнуў яго укараніць. Это зрабіў яго наступнік Ян Кастанкевіч. Які беларускі гук назваў брыдкім панславіст Юрай Крыжавіч? У нескладовые, г, дж, увогуле ўсе рукі. Калі ласка? Нет. Дж. Правильный отказ. И причем он описал это вымовление как брыдко, одурно, изговарання. Панславіст. Что, на жаль, в ягоную схему панславізму беларуская мова не ушлюбовалася. Что робіць апарат ксерокс? Копируя, копуя, копиюя, стоит с полонами. Копиюя. Дружная аудитория. Так. На якой раце Могилёв? Днепр, Днепро, Днепр, Брянск. Днепро. Дополните именную таблицу. Это такая пропорция. Хведор Тодор, Хама Тамаш, Хадей. Хама Тамаш. Так вот, замест питания. Хведор Тодор, Хама Тамаш и третья пара. Хадей. Падей. Тадеуш, безумовно. Слева грецко-византийская традиция, справа латинская, Алексей Лёвин наш, все имена белорусские. Тут уже простей, сподіваюся, буде. Василь Базиль, Савось Себастьян, Вахромей. Балтрамей. Правильно сказали. Переласка. Балтрамей это Балтрук. Это значит, что по-нашему Балтрукова ночь. Такая совсем себе мирная и романтичная. Балтрукова ночь. А хрен слева. А хрен же будет там, где
Ні, а стоп, Ефрем це Єфрем, це інше ім'я. Ага. Утвориться ім'я по батьку від ім'я Олександр. Олександрович, Олесевич, Олесів син, а навошта? Олесів син. Так. Правильний адказ, правильні адкази. У найновшій нашій історії до періоду русифікації замацавалася була двухчасткова форма наимения особы без имя по батьку с описанием конструкции батькового имя, коли это ага, и дается. Ким кому доводилось, это дуже шляхотная женщина. Тамила Стефановна Лускиянка, Ивановая, Григоровича, Гуторовая, Судиная, Былая, Гродская, Вицебская. Кому она была дочка? Кому она была жонка? Ну, зашифрованное то, и кем кому она была дочка? Григор была кем? Жонка, абсолютно правильно. Она была жонка, не Григора, а Ивану Григорову сыну Григоровичу, это был давний период, 15-16 століття, ще були імені по батьку, Івану Григоровичу Гутору. А хто він був по волі посади? Суддя були Гродський, Віцебський. Это він був, Іван. Суддя були Гродський, Віцебський. А батько її був Стефан Лускіян. Дякую. І... ну і ж добре, я бошнє питання. Хто такий віцебщанин у давнішій Білорусі? Варіанти відказу. Жихар Віцебську, аматор вафельки Віцьба, плитогон, чалец тоталітарної секти. Віцебщанин або віцебчанин? Ні, слово менавіта віцебщанин. Тестується. Плитогон. Адвокатіся, ну? Плитогон. Ні, не плитогон. Не, не Жихар Віцебську, ні в якому разі. Жихар Віцебську були Віцебичі, або віцебляне. Так ось сябры, это был чалец тоталитарной секты. Ну, богословские детали не улажу, але з гэтага выснова такая, что сённяшніх жыхароў славного города Віцебска треба называть віцебляне віцебічнымі. Толькі не віцебчанамі, барані Бог. Пакрыўцем. Дякуй. И хочу цяпер перадаць слово чалавеку, лінгвістычнае меркаванне якога, уже напэўна прапусцім, так. Лінгвістычнае меркаванне якога я і пабойваюся, я адначасова шаную, тому што Ірына Дубянецкая валодае фактычна ўсімі мовамі, якімі валодалі жыхары біблейскай прасторы, той самай біблейскай прасторы, у якой Біблія стваралася, уключна з угарыцкай мовай. Чалавек у першую чаргу з навуковым пакліканнем, але таксама чалавек, які здольны несці беларушчыну вольна, папулярна, захопліваць беларушчынай усіх сваіх удзячных слухачоў. Толькі, калі ласка, крытыкуй мяне, Ірына. Що будзе не так? Бо ты якраз сваю кніжкаю так разняволена і натхніў, і яшчэ мне сказаў, што ты не прачытаў тое, што я напісала. І я так як у нас это 21 стагоддзе, і тут інтэрнэты ва ўсіх вісяць, мне далі. Я её, оно каротенькая. Я хутенька прачытаю тое, што я напісала. Бо гэта, чаму я яго прачытаю, таму што ясна, што я яго напісала ў апошнюю ноч, і оно называецца «Першая лыжка з Венцуковай кніжкі». Таму што гэта вот самае першае ўражанне. А крытыкаваць буду потым. Першае ўражанне вельмі нават не крытычнае. Кніжка свежая, это я тлумачу, так, што чаму першая лыжка. Кніжка свежая, толькі-толькі пачытаная, яшчэ не ўся дачытаная, пасмакаваная, моцна ўпадабаная, да іншым гурманам рэкамендаваная. Бо кніжка гурманская, і вот таму я яе такім чынам рэкамендую. Кніга свята, уся, колькі яе ёсць, ад ідэі да выканання, ад арганізацыі кніжнай прасторы,
да яе запаўнення вялікімі і малымі зместамі, сэнсамі, карцінкамі, графікамі, цытатамі, гумарам, гістарычнымі экскурсамі, імёнамі, мясцінамі, гісторыямі і показкамі. І все гэта зіхаціць, пырскае, зліваецца і пераліваецца ў адзіным фантане энтузіязму, любові, ведаў, досведу ды аграмаднай эрудыцыі аўтара. Я яе чытаю, і мне раз-пораз хочацца фруктовых лёдаў ці попкорну, а самой кнігі хочацца яшчэ і яшчэ. Кніга небяспека. Для ўсіх, хто не любіць неспадзевак і хоча ўсё трымаць пад кантролем. Яна не пакіне вас тым там, лішняе закрэсліць, кім дзе патрэбнае падкрэсліць. Вы былі ў вашых дачыненнях з моваю. Яна штосьці скране і ў вашых дачыненнях з краінаю. Яе культурай, гісторыяй, ідэнтычнасцю змусіць вас палюбіць і прыўласніць нешта, пра існаванне чаго вы яшчэ учора маглі і не здагадвацца. І гэтае нешта пашырыць вас, і вашыя ракаўкі панцыры могуць трэснуць. І Беларусь прыме вас абноўленага, ці то вы яе наноў адкрытую, або проста нейкую іншую, ну хоць трошкі. І мова загучыць, хоць трошкі, па-новаму. Ці то больш урачыста і глыбока, ці больш цёпла, знаёма і па-свойску. Кніга суразмоўца. Тон нязмушаны, часта вясёлы, і гэта дазваляе сотням кілаграмаў інфармацыі абрынацца на вас далікатна. Нібыта вы самі пра нешта такое заўсёды думалі. І вам хочацца сказаць, чакай, вось у нас сказалі, а я во ведаю, і зусім нават так не так было. І тыя сотні кілаграмаў асядаюць у вас і робяцца вашым здабыткам. І тое, што аўтар жанглюе рознымі мовамі, гістарычнымі фактамі, імёнамі ды ідэямі даследчыкаў розных эпох і культур, літаратурнымі перламі, фальклорна-этнаграфічнымі скарбамі, у паветры адначасова можа лётаць тузін другіх шарыкаў. Вас не напружвае, не палохае, а наадварот здаецца зусім нармальным. Маўляў, і я так магу, калі захачу, і калі таго сяго падвучуся, і нават прыватна. Сваю немалую навуку кніга прапановвае проста, лёгка, даступна. А хочаш спрачацца, калі ласка. Ведаеш лепей, малуецца. Сам не заўважыш, як для сябе ж нешта важнае сфармулюеш. Нарэшце кніга падручнік. Так, і гэта правда. Не занудны, зусім не акадэмічны, але падручнік. Поўны сістэматызаванай інфармацыі пра розныя аспекты беларускай мовы згодна з традыцыяй лінгвістычнай навукі. Падручнік, да якога можна ў любы час вярнуцца па нейкія звесткі, правілы, тлумачэнні. Падручнік, які перагукваецца з іншымі падручнікамі па мове, выбіраецца на іх, працягвае іх, аднак застаецца адметным пазнаваннем. Так што добрыя чытанкі ўсім, хто дабярэцца да гэтай кнігі добрай навукі. Это вось тое, што я была напісала для сайта Свабоды пра эту кнігу. А тое, што ты просіш пра перспектыву. Мне перш-наперш, я яшчэ, у мяне быў апошні абзац, які я не напісала, кніга «Дакор». Вот «Дакор» мне. Я гадоў 20 выношвала ідэю нейкай падобнай кнігі, такая бы вельмі лёгка, нязмушана і гуляючыся, расказвала, але ў маім выпадку тым, хто гаворыць і піша па-беларуску, ось як лепей выходзіцца з моваю, пераважна пра памылкі сучасных беларускамоўных людзей. Якія асабліва ёсць такія абсалютна татальныя памылкі, якія большасць тых, хто гаворыць цяпер па-беларуску, робіць. І вось што хацелася бы з гэтым папрацаваць. Я думаю, это калі гаворка пра перспектыву, з гэтым працаваць. Скажам, нават такімі рэчамі, як калі чалавек пачынае гаварыць па-беларуску ў сталым узросце, у яго в галаве включаецца на нейкі час Google Translate. Вот просто як бы падмяняюцца расійскія словы беларускімі, ад гэтага мова беларускую не робіцца. І такія простыя лексічныя рэчы, як згубіць і страціць, зусім розныя рэчы, зусім розныя словы ў беларускай мове, і слова страціць у мове траціцца, таму што Google Translate на пацяраць прапаноўвае згубіць. Пачынаюць згубляць розум, губляць тое, чаго згубіць нельга, пачынаюць проста зусім неслушна ўжываць гэтыя словы. Альбо, напрыклад, калі проста расійскі сказ, расійскі сінтаксіс падстаўляюцца беларускія словы, і вось мне вельмі было прыемна чытаць пра дзесьці на самом пачатку, калі там гаворка ідзе пра скарачэнне,
якія не адразу зразумееш, пра што гаворка. Таму што калі па-беларуску пачынаеш думаць, па-беларуску слухаеш па-беларуску тое, што гаворыцца, то паўстаюць зусім іншыя карцінкі. Я падумала, мне такое было безліч разоў. Калі там хтосьці мне заяўляе, што ён пойдзе за дровамі в лесе, і у мяне это хаця бы на паўсекунды некае такое здуменне, думаю, куды пайшлі тыя дровы. Я просто бачу, візуалізую тую карцінку, як гэтыя дровы пайшлі, хтосьці за тымі дровамі пайшоў. І вот таксама як бы трэба тлумачыць, чаму трэба хадзіць па дровы, але ў грыбы, а не па грыбы, так, скажем, такія рэчы. І важна вельмі, што мне вельмі важна, што хочацца сказаць да ўсіх, это тое, што праблема з моваю няма у тых, хто нічога не гаворыць альбо нічога не піша, хто моваю не карыстаецца. Праблемы з моваю ёсць ва ўсіх, таму што мова это заўсёды, это надзвычай вялікая з'ява, каб яе аднаму чалавеку цалкам засвоіць. Это будзе, і калі чалавек цалкам будзе думаць, што не цалкам засвоіў, то будзе ягоная мова, а не тая мова, на якой ён думае, ён гаворыць. І асабліва, калі мовы вялікія. І адна з вельмі вялікіх, ты пра гэта сказаў у сваім выступе, але мне хочацца на гэтым яшчэ завастрыць увагу, што у нас, па вялікім рахунку, у нас няма слоўніка беларускай мовы. Гэта нонсенс, гэта абсурд, гэта катастрофа, гэта можна любымі словамі называць, але гэта праўда, што вось, скажем, калі мы пачалі клапаціцца пра мову і думаць пра мову, і ствараць там нейкія аўтарскія розныя слоўнікі, ўжо больш як 100 гадоў, відаць. І за гэтыя 100 гадоў мы не зрабілі акадэмічнага слоўніка, які быў, я не ведаю, хаця бы там на 800 тысяч, хаця б на 100 тысяч, так, такой слоўнік, які сапраўды збіраў беларускую мову. І гэта прыводзіць да таго, што людзі, якія зноў-такі прыходзяць да мовы, і людзі, якія працуюць з мовай, рэдактары, карэктары, працуюць з тымі слоўнікамі, якімі ёсць, і ў выніку мова абцінаецца. І мова змяншаецца, сціскаецца, робіцца маленькаю, робіцца на тыя 40 тысячаў, якія былі зробленыя там ад 30-х гадоў пачынаючы, і паехала да нашага часу, абапіраецца на старыя малыя слоўнікі. І мова зменшылася. Там нават калі хто-небудзь з вас калі-небудзь ці чытаў, ці чытае, ці будзе чытаць Купалу, то можа заўважыць, што як мінімум траціна мовы Купалы не ўваходзіць ні ў якія беларускія слоўнікі. І з гэтым таксама трэба працаваць. І я казала, што тая кніга, якой 20 гадоў, пра якую я мрою, там такая адна з такіх рабочых назваў, такіх прыгожых была «Рыхтых балазека гадзе». Назвы этой кнігі, так? І я все згадываю отца Александра Нацина, які, калі яму казалі, я вельмі добра гавару па-беларуску, ён казаў, што такое балазе. І людзі збіваліся, а цяпер людзі у мяне нават пытаюцца, што такое прынамсі. Пасля якой-небудзь прамовы падыходзяць, пытаюцца, што такое прынамсі. І апошняе з гэтых таксама, з показак отца Александра пра расійскую беларускую мову, вось што тут гучала, казаў, што жанчына пераехала ў горад неадкульсьці з Расіі і казала, какие белорусы, однако, странные люди, они спят в ложках и носят кровати. Вот такая книга, якая сапраўды, якая прываблівае да мовы, якая раскрывае мову і раскрывае цябе ў мову, можа штосьці скраней пашырыць у гэтым нашым адчуванні, а в супольным калектыўным адчуванні мовы, адчуванні того, хто мы, дзе мы і як мы, і можа нават, я вельмі спадзяюся на добры чытацкі лёс гэтай кнігі. Вельмі спадзяюся. Там спрэчак многа, спрачацца з ёй хочацца, але яна вельмі важная, яна вельмі якасна зробленая, і яна сапраўды можа, яна мае гіганцкі патэнцыял, як такой бомбы выбухнуць і штосьці сапраўды памяняць. Яна можа стаць трансфармацыйнаю, і я вельмі зычу гэтай кнізе, а табе велізарна дзякуй. Закранула мноства рэчаў, правда, так і не пакрытыкавала, але спадзяюся, што это яшчэ за табой. І якія
темы я хотел бы далей закранаць. Яны, может быть, не на паверхні, але яны важныя для тых, хто пераходзіць на беларускую мову. Это якраз прыхаванае лексічнае багацце нашай мовы, якое прападае, калі пачынаеш, калі мысліш калькамі з расейскай. Напрыклад, у нас ёсць і маляваць, і рысаваць. Малюнак і рысунак – это розныя рэчы. Рысунак графічны, таму што рысы. Малюнак – это штосьці аб'ёмнае, каляровае, папаўтонавае. Незаслужана забытае, таму што перакладаюць цяпер менавіта новапасвячоныя ў беларушчыну. Усе рисункі перакладаюць малюнкамі. Но, правда, яшчэ не магу не сказаць вось пра што. У мяне малодшая дачка батанік, вот я ведаю, што ў батанікаў бываюць навуковыя канферэнцыі, значит, дакладчык кажа песцікі, з залы крычаць тычынкі, дакладчык песцікі, з залы тычынкі, дастаюць рэвальверы, страляюцца, значит, забіваюць адзін аднаго за песцікі, тычынкі. Мы з Ірынай належым да дзвюх варожых мовазнаўчых партыях. Яна належыць да партыі «Існуе», а я да партыі «Існуе». Прычым у кожнага ёсць вагон доказаў. І за адно, і за другое. Нема доказаў. Вот. Але просто мы вусмерць варагуем. Значит, яна за «Існуе», я за «Існуе». Ну, значит, перспектива в дальнейшем развитии белорусской мовы есть. Я хотел бы запросить теперь Олеся Камоцкага помнить нечто з атмосферы, коли мы починали белорусчину. Між іншим, я часто звертаюся до цитатів з твоїх творів. Недавно розважав про слово «слодич», якое перетворили у российский бренд «Слодич». Ну, там такой слодич, сякой слодич, там банановый слодич. Ну, типу, як Петрович, Иваныч. Вот, хотя по правде, это слово жаночего роду. Ну, я как раз вот и твою песню на Молдове собой припомнил. Горыч полыну и слодич меду. Или что ты нам теперь припомнишь, это уже до твоего выбора. Ой. Зараз технічно не надо. Ну вось я так неяк так атрымалася выпадкова, што я толькі вот яшчэ учора я не смог бы потрапіць на вечарыну. Вінчук так удала вечарыну зладзіў, што вот я сёння тут, і я сёння потрапіў на эту вечарыну, і для мяне самога нечакана. І вось і тое, што ён мяне попрасіў, каб я паспяваў менавіта не тое, што я спяваю зараз, а што-то са старенькага такога. І ну зараз я просто этой песни, якія, ну, вельмі редко, там у меня вот так вот бортовый компьютер при себе такі невялікі. Вось. И я приспеваю две, да? Вот одну песню, якую не могу не приспевать. Тут вот Сергей Дубовец был, и где-то он еще есть уже. Нема. Вот. Але тое, что на яго верш, калі то была написана практично не одна з першых, а можно сказать, что самая первая из нормальных моих песен. До этого я нечто писал, там всяко там было, а вот это она прожила столько годов, уже я не веду, я до столько лечить не умею. Вот. И другую, ну я спочатку эту. Вот такая злодич. На узораны липким снезе дробный силет моей сяброни. Дробный силет моей каханой, дробный силет моей жаны. А по им проходят люди, их упевненные кроки, топчут след один и гэт, ты нема тут вины. Я выгадно разумею, их приспешивают справы, только сердце их тихенько и незлостно прокляне. Бо ніяк яну не ўцяміць, куды след той скіраваны і каму адрасаваны, да мяне ці ад мяне. Я
і сам не розумію, як тлумачить слід той мокрий, розглядаю на коленях, ті нема якої мами, на взараним липким снезе, ні кне слід моєї сябровки, ні кне слід моєї коханої, ні кне слід моєї жени. Я выдатно разумею, их приспешивают справы, только сердце их тихенько и не злостно прокляне, бо ніяк яно не утягнуть, куди слід той скерував, і кому адресував, до мяне, ці до мяне. Можна сказати, що Дубовець був перший живий поет, з яким я познайомився. Так, я думаю, що мені здавалося, що це такі люди бувають, ну, особливі люди такі, ну, наивні були. Я ж у школі не любив ні вірші, ні все рифмували, я думав, що вони виглубляються. Ось, а після зрозумів, зараз тепер як не перифмувати, таке не буває. Ну, я, хай науковці много кажуть, а я просто проспіваю пісню на вірш Володимира Короткевича. Так само з тих часов, саме такі. От я Пінзук просив його на замову сьогодні. Розплата за все, за червоні маки, за світання життя, за близький конець, за тое, що пив, що сміявся і плакав, за тое, що всі любили мяне, за сірна, що заливався в маї, за листопадовський крик крумкача, за все расплата тебе примай, и стиснувши зубы буду молчать. Ничто не сутешить и не допоможе тому, что не был я покорной травой, а был удалый, як ян пригожий, в стремя ногой тем пень головой, а пень головой с порваной попругой, коль самотный тонет в траве, спускается ночи голос друга, не покличе, не крикне, не позовет. Многие очи и сердце тревожил, и только перед коханой одной, бля я у Рахмана, як агнец Божий, п'юска питка і тягнувся струной. Я ведав, що треба кохать безнервно, що не бить, а пестить повинна рука, что ебия гнячим тхом кровожерный, левий уродивый чим сика, а я на мне на шию стружку зв'язала, як ягня борола мяне головой, и у кучеравый лоб целовала, и годовала зеленой травой.
Вось жа беларуская мова, як і всякая мова, гэта не інструмент. Гэта не гаечны ключ на 12. Мова гэта канцэнтрат прыгажосці. Мова гэта пасланне нашчадкам. Мова гэта сэнс жыцця, рэшт. Канцэнтрат сэнсу жыцця. Я перад тым, як перадаць слова наступнаму чалавеку, творцу, пісьменніку, зраблю, правда, адступленне дастаткова такое фрывольнае. Калі мы з калегамі, правапіснікамі упарадкоўвалі перадачу іншамоўных словаў, перадусім з нямецкай мовы, то імкнуліся да як мага паўнейшага зберажэння асаблівасцяў гэтых самых іншамоўных словаў. Ну, інакш кажучы, мы стараліся не прапускаць іх праз прызму расійскай мовы, а пакідаць іхнае першароднае гучанне. І агульных назоўнікаў, ну, не толькі назоўнікаў, і геаграфічных назваў, і імёнаў, ну, скажем, рака не Рейн, а Райн, безумоўна, не Лейпциг, а Ляйпциг. Ну і вось падчас адной з правапісных нарадаў, дзе сабраліся мовазнаўцы, пісьменнікі, прадстаўнікі нашай дыяспары, узніклі дзве найжаршчэйшыя палемікі. Першая вакол слова «хакей» ці «гакей». Тая наша дыяспара, якая жыве ў англасаксонскіх краінах, настойвала на тым, каб ангельскі гук, які перадаецца літарай «H», перадаваўся як беларускі «г», што часткова абгрунтавана. В сэнсе няма розніцы ці праз «х», ці праз «г», напэўна, бліжэй. Так вось, яны катэгарычна настойвалі на тым, каб пісаць «гакей», але мы і перадусім нашыя літаратары сказалі, што толькі хакей. Ну, дарэчы, тады яшчэ гэтага дзяржаўнага, ну, як бы яго так мякка назваць, культывавання хакею яшчэ не было на той час. Пагадзілася наша дыяспара на хакей. А другое слово было «партвайн». І нашыя пісьменнікі сказалі «партвейну мы вам не аддамо». І дагэтуль, чытаючы беларускі класічны правапіс, вы можете в адпаведным раздзеле прачытаць Райн, Ляйпциг, Партвайн, дужка таксама Партвейн. Пісьменнікі ў свой час гэта адстаялі. Это рабіў не той пісьменнік, якому я цяпер хочу даць слова. Той пісьменнік пачынаў калісьці згуртаванні тутэйшыя некалі мяне запрашалі на свае зборкі, і там я дзяліўся сваімі моўнымі знаходкамі, здабыткамі, не ведаю, ці яны некаму памаглі, ці паўплывалі. Алесь Бяляцкі за гэты час паспеў, в адрозненне ад мяне, можа быць, падаўшы мне прыклад, выпусціць не адну кніжку, яго была выдатная кніга «Літаратура і нацыя» яшчэ тады, з чырвона-белай вокладкай, тады, калі гэты сцяг яшчэ не быў нашым дзяржаўным. І толькі за апошнія пару гадоў ён выпусціў колькі, Алесь? 3-4? Збіўся з ліку, карацей кажучы, кніжкі. Ну і не магу не спытацца, раз ужо як бы такія зачапіў тэмы повязі пісьменніка і народу. Калі ты нават подбегам чытаў маю кніжку, можа быць, ты звярнуў увагу, што на адной са старонак я там разважаю пра паходжанне словаў варголы, хата, кішэня у вуснах расейскага ці агульнасавецкага крыміналітэту. Вот скажи, калі ласка, ці твае назіранні могуць пашырыць гэтыя мае сціплыя, як бы, лексічныя параўнанні. Калі ласка. Як было крымінальнік. Дякую, Вінцук. І почну з критики одразу. Ти ж просив, каб критикували себе? Ну, просив, каб критикували книжку, але я покритикую себе, бо колькі я тебе помню, а пам'ятаю вже вельми давно, то ты не любил писать. І тебе примусить написать який-нибудь текст, гэта сапраўды трэба было, каб радая свабода ўзялася, і вот в этой свабоднай несвабодзе, значит, рэшт мы атрымалі вось такую добрую цупкую кніжку. Вось. І гэта сапраўды, вот з гэтым ты мяне здзівіў. Вось. Так што любіў за тое гаварыць. Вельмі багата, вельмі падрабязна, вельмі не спыняючыся, і гэта вот уменне размаўляць, уменне гаварыць, уменне пераконваць, оно было, заменяло гэту нелюбоў да пісання.
Урэшце-рэшт, доўгі час потым у жыцці пісаў рэзалюцыі, пастановы, вось, і рабіў гэта вельмі добра. Ну, там, праўда, прозвішчаў не было, яны ўсе былі такія ананімныя, вось, і ішлі як нейкі такі калектыўны твор. І фактычна вось гэта разнабаковасць Вінцука, яна мне, безумоўна, дае без усялякіх там сумненняў запісаць яго ў лік адраджэнцаў, это людзей, якія робяць беларускую справу ў розных момантах жыцця і па-рознаму. Наступаюць змрочныя часы, такія, якія мы маем сёння ў гісторыі, калі палітыкі фактычна няма. Значыць, беларускія адраджэнцы працуюць у культуры. І тады культура становіцца палітыкай. Так як беларуская мова ўжо багата гадоў, стагоддзямі ёсць палітыка, вось так і беларуская культура, беларуская літаратура на сёння яны з'яўляюцца таксама пэўным палітычным актам, вось пэўнай такой паставай грамадзянскай, якая у гэтыя нялёгкія часы, вось гэта як бы заднік гэтай карціны, яна адпавядае, мабыць, таму, в якія часы мы жывем, яна, тым не менш, гэта вось кветачка, яна дае нам аптымізм і упартасць. Бо калі ёсць такія людзі, вось, якія ледакол ламаюць лёд, і за імі ідуць все астатнія, і глядзяць на іх, што гэта людзі непахісныя, яны маюць аптымізм на такія часы, то і ўсім нам хочацца жыць і хочацца пісаць. Таму я, гледзячы на цябе, вось і напісаў сваю кніжку. Вось. Ну і што датычыцца самой кніжкі, то яна, безумоўна, густая. Тэксты тут вельмі густыя. Тут багата спасылак, ремінісцэнцый, гістарычных нейкіх таких адсылак. Вось. І чытаючы гэту кнігу, мы не проста чытаем тэкст, і мова тут не проста інструмент, яна не скальпель, яна як-то турэцкая шабля, вся у каштоўных каменях, і ты адчуваеш, што сапраўды мова вартая таго, каб яе берагчы, каб развіваць, каб размаўляць і каб любавацца ёй, вось, і варта, каб на ёй пісаць. Ну і што тычыцца лагерных успамінаў, то я згадаю тут такое слово, як утрапенне, цябе яго няма, добрае беларускае слово. І аднойчы, калі мне вельмі хацелася спаць нельга днём там в калоніі, сидзеў я там на сваёй шконачцы і трошкі задрамаў, драмануў. Ну, адразу прыбеглі там стукачы да начальніка атрада, прыйшоў, склаў акт, ну і все, значит, ёсць парушэнне. Значит, трэба пісаць тлумачэнне. Я пишу, што я не спаў. Яны мне ўжо дасталі гэтымі актамі, таму я вырашыў, так сказаць, ну, там троху выказацца, што я пра гэта думаю. Я кажу, я не спаў, я не медытаваў, я знаходзіўся ва ўтрапенні. А ўтрапенне – гэта такі спецыфічны стан, у які беларусы час ад часу ўпадаюць і часам, значыць, большасцю свайго народа. І гэта не сон, і гэта не медытацыя, гэта менавіта ўтрапенне. Ну і калі начальнік атрада выклікаў да мяне, ён разглядаў усе гэтыя, значыць, акты, там сидзела 8 афіцэраў дзесьці, ён зачытаў гэты акт, і я стаю і думаю, вот пачнуць яны рагатаць ці не? Ну гэтыя 8 афіцэраў ўсё ж такі ўстрымалі, значыць, сябе, ну і начальнік атрада, зачытаўшы гэта, пачухаў патыліцу і сказаў, ну, Беляцкі, пасылка з цябе, забраў перадачку. Такім чынам, беларускія словы вартыя, розныя, і сапраўды тое, што робіць Вінцук, я спадзяюся, будзе мець свой працяг, не толькі ў мастацкіх тэкстах, але і ў рэзалюцыях, і ў нейкіх рашэннях, бо все ж такі гістарычны лёс мовы вельмі моцна звязаны з палітычнай будучыняй Беларусі. Зараз ви побачите не нарезку, а суцільний сюжет, угрунтований на питаннях журналістки Радіо Свобода на Менських вулицях. Вітаю, шановне господарство. Спочатку пригадаємо філософський вірш Геннадія Бураўкіна «Я не ганю землі чужие». Музика Левона Барткевича. Співають Левон Барткевич і Данчик. Рефрен. Это все безумовно не ново, а тихо
У двух радках усе традыцыйныя вобразы архетыпы, якія вякамі фармавалі беларускі менталітэт. Сям'я, праца, родная зямля, свой дом на ёй і матчына мова. Вось жа гэты выраз ведаюць усе беларусы. Матчына мова, да. Матчына мова. Наша родная беларуская мова. Матчына мова. А як перакласці яго на расейскую? Нібы нічога надзвычайнага. Звычайна ж няма праблемаў перакласці выразы на кшталт хуткі цягнік або цёплыя шкарпэткі, а з матчынай мовай задача аказалася з многімі невядомымі. Матчына мова? Не ведаю. Матчына родная? Не знаю. Матчына мова? Материнская речь, наверное, так? Это материнское слово, материнский язык. Звярніце ўвагу на эмоцыі людзей, якія перакананыя былі, што валодаюць расейскай. Нет, я не слышал такого. Матчына мова? Без понятия. Что такое мова? Мова — это язык. Матчына. Матчына — материнский язык. Суразмоўцы бянтэжацца, бо выраз «матчына мова» для беларуса не вымагае тлумачэнняў, але на расейскую адэкватна не перакладаецца, а калька гучыць штучнавата. Уважлівыя людзі чуюць розніцу вобразнага ладу нават блізкіх моваў. По-русски кажуть в течение времени, по-беларуску с тягом часу. Але калі мы размаўляем і кажам бягучы год, у нас год бяжыць. А у іх ён таксама в течение года, у іх ён цячэ. Таму беларуская мова вельмі і цікавая, яна вельмі ёмкая і бывае вельмі такая, попадае ў кропку. Вернемся да матчынай мовы. Гэта глыбокі і вельмі асабісты паэтычны вобраз, але ж гэта і прынятая ўсёй нацыяй метафора. Менавіта ў дачыненні да беларускай мовы. Яна прыблізна адпавядае ў расійскім кантэксце расійскім выразам «родная реч» ці «родное слово», і рэспандэнты нездарма іх называлі пасля пэўных пошукаў. Праўда, у гэтых выразах няма беларускай блізкасці вобразаў мовы і маці. А ў сацыялінгвістычнай навуцы выраз «материнский язык» сапраўды ёсць. Праўда, расейская мова ўспрыняла яго зусім нядаўна, ён скалькаваны з заходніх моваў. Бяда, калі гэтых нюансаў не адчуваюць сацыёлагі, што вывучаюць моўную сітуацыю ў Беларусі, ці дэмографы, якія ўкладаюць перапісныя лісты, тыя самыя для перапісаў насельніцтва. І тут я ізноў нагадаю вынікі апошняга перапісу з 2009 году у параўнанні з годам 1999. Вось яны, гэтыя вынікі, апошні зубец. Сінім гэта адсотак усіх жыхароў Беларусі, якія лічаць беларускую мову роднаю. Упаў з 74 да 52% на 22% за 10 гадоў. Чырвоным адсотак беларусаў, якія лічаць роднаю мову свайго народу, той абваліўся яшчэ болей, на 26% да 60%. Такіх прэцэдэнтаў свет не ведаў. Прычына не толькі ў адмоўным стаўленні дзяржавы да беларускай мовы. Была змененая і фармулёўка пытання. Паняцце «родная мова» у перапісным бланку ранейшым 99-го году не тлумачылася, а у цяперашнім тлумачыцца як мова, засвоеная першаю у раннім дзяцінстве. Але ж у нас многія перажылі моўны разрыў пакаленняў. Іхныя бацькі, шкадуючы дзяцей, самі з маленства беларускамоўныя, з дзецьмі размаўлялі, як умелі па-расейску. Каб не ускладняць ім жыцця. Таму ў нашай традыцыі паняцці «родная мова», «матчына мова» – гэта найперш пазнака нацыянальнай прыналежнасці. Матчына мова – это материнская язык. Якая ваша матчына мова? Белорусская. Что-то разговариваем на российской. Ну, мы привыкли. Нужно как-то с людьми находить общий язык. Люди говорят на русском языке.
Мы не ведаем, ці для нашых суразмоўцаў беларуская гэта першая мова іхнага сямейнага ўзгадавання. Але мова народу як маці, яе не выбіраюць, і яна застаецца роднаю, нават калі няўмольны лёс часова з ёй разлучае. І таму выраз матчына мова пра беларускую. Так скажуць і тыя, з кім маці ўжо не гаварыла па-беларуску, але па-беларуску з ёю магла гаварыць ейная маці. І выраз у такім выпадку значыць традыцыйна свая. Вось жа, каб бачыць моўныя каштоўнасці народу, каб распрацоўваць адэкватную моўную палітыку, пра такое і трэба пытаць у перапісных анкетах. Я цяпер хочу даць слова чалавеку, які прафесійна працуе з маладымі людзьмі, якія перажылі вось гэты самы моўны разрыў пакаленняў, ну і пры гэтым знаходзіць адпаведны ключык да іхных і душаў і сэрцаў. Надзея Старавойтова выкладае ў эканамічным універсітэце. Паводле навуковага профілю медыявіст, прычым Надзея пачала рабіць вельмі патрэбную, унікальную справу, вяртаць старабеларускія тэксты не ў перакладзе на сучасную беларускую мову, гэта абсурдна не патрэбна, а вяртаць іх, запісваючы іх цяперашняй беларускай артаграфіяй. Першую чаргу я гавару пра Трышчана, пра знакамітую агульнаеўрапейскую аповесць, раман, дакладней кажучы. Ну і калі гаварыць пра конкретные здзяйсненні, то удавалася нейкі час спадарні Надзеі весці унікальны моўны гурток у эканамічным універсітэце, куды хадзілі эканамісты, юрысты, маркетолагі. Ну, аднойчы спадарня Надзея запрасіла мяне на такі гурток, правда, пасля гэтага, як лёгка здагадацца, ён недоўга праіснаваў. І спадарня Надзея потым некалькі гадоў працавала, несла беларушчыну цікаўным украінцам у Кіеве. Але для мяне тое паседжанне гуртка было страшэнна важным, таму што, па-першае, яно паказала, як прамаўляць, як дагруквацца да людзей, ну, прафесійна ніяк не звязаных з гуманітарнай беларушчынай, гэта раз. А другое, мяне вельмі зацікавіла размова менавіта з студэнтамі-маркетолягамі пра стан рынку нашага, у якім абсалютна не ўлічваюцца моўныя і ментальныя асаблівасці беларусаў. Прыходзяць сюды расейскія, заходнія, всякія іншыя фірмы, тыя прыходзяць з сувораўскай кашай, якая ёсць штодзённай абразай кожнаму з нас, а іншыя прыходзяць новый запах ад Версаче, ванітас, значит, на менскіх вуліцах. Так я, даследаваўшы гэтую сферу бытавання мовы, нават адно з эсэ напісаў, назваў яго брэнд сівой кабылы, і яно у гэтай кніжцы таксама ёсць. Это калісьці мяне гэтыя маркетолагі натхнілі. Ну, а я перадаю слова Надзеі, якая, дарэчы, выкрыла мае, вот я ўжо і забыўся, мне, оказывается, былі страшныя у маладзейшыя гады грахі. Вот, может быть, яна про гэта і скажа, тут на сайце Радыё Свабода напісана. Добрый вечер, шановныя вашэці. Вось я вельмі радая сёння трымаць гэтую кнігу ў руках, у якой яшчэ раз, у чарговы раз засведчана вось гэтае вось слоўца вашэці, якое калісьці ўпершыню прачытала ў Янкі Станкевіча. Пасля я пачула, як Адам Мальдзі звяртаецца на крыці кангрэсу беларусістаў, шановныя вашэці. І так вот неяк крыўдна сталася, што вельмі мала хто карыстаецца гэтым слоўцам, увесь час старалася яго папулярызаваць. Вось. Цяпер буду мець яшчэ адну кніжку, у якой я студэнтам змагу адкрыць і паказаць старонку. Пра Трышчана, відаць, зараз ужо гаварыць як бы не варта, але гэта насамрэч была вельмі такая цікавая практыка, на якую мяне натхніў спадар Венцук яшчэ тады, калі я была студэнткаю. Я гэтым настолькі захапілася, што зрабілі мы ўвесь гэту транслітарацыю гэтага тэксту. І яна была выдадзеная не адзін раз і ў Беларусі ў спадчыне, і ў Польшчы пасля. І насамрэч, менавіта такі транслітараваны тэкст, запіс старабеларускага тэксту сучаснымі літарамі, ўжо можна студэнтам паказаць, што
якби старобеларускі тэкст, мажліва, не кожны прачытае. Вось. Што да вось вашага авантурнага подпісу такога, гэта, памятаю, таксама было студэнцтва, калі вы да нас прыходзілі на філфак, вось, і распавядалі пра тое, як вы выпраўленага вячоркам, выпраўлялі памылкі. Я пра гэта ў водгуку напісала ўжо, мне падалося гэта цікавым, таму што насамрэч у нас філолагаў ёсць такая асаблівасць выпраўляць лісты каханых, памылкі ў іх, вычытваць, рэдагаваць каментары, а пасля яшчэ, нават тады, калі адправіў, потым яшчэ раз перачытаць і яшчэ раз адрэдагаваць, чаго нармальныя людзі, напэўна, не робяць, і не зважаюць на гэта. Ну, по вялікім рахунку, эксперименту, критиковать я не умею. Умею похвалить, нахвалила, як могла. І тому я, напевно, просто хотела б яшчэ раз сказаць, засведчыць сваю падзяку за тое, што нарэшце мы маем такую кнігу, якую, ну, уже вяртаючыся цяпер да студэнтаў, могу сказаць, што можна паказаць студэнтам, взять і прачытаць штосьці, прывесці, праілюстраваць штосьці. Таму што, ну, разумееце, ні для кого, напэўна ж, не сакрэт, што студэнты са школы прыходзяць, ну, дзеці, школьнікі прыходзяць ва універсітэт, большыня з іх, напэўна, з такім уяўленнем пра мову, дзе трэба ўставіць прапушчаныя літары, расставіць косткі. І калі яны чуюць, што ў іх будзе ў наступным семестры беларуская мова, яны ўяўляюць, што зараз ім будуць зноў занудна прымушаць расстаўляць гэтыя замест 3 кропачак нейкія літаркі. І калі пачынаеш казаць, прыводзіць некаторыя такія прыклады з дэталізаваных сінонімаў, наколькі мова багатая, наколькі, а чаму вы пераклалі так, а не гэтак. Першы адказ, канешне, спрачаліся, бывае так, што паўпары, а так не трэба. Адказ, а ў слоўніку так. Вось сёння ўжо прагучала тое, што слоўніка нармальнага няма. Слоўнік, напрыклад, на філфаку у нас яго называлі геніальны чарнавік, вось гэты 3-томавік, які мы маем. То бок гэта яшчэ тая праца, якую трэба рабіць, граматыку трэба рабіць пасля. Ёсць класічны правапіс, трэба граматыка. І таму, калі студэнты адказваюць «а так у слоўніку», ты пачынаеш шукаць і думаць, а чаму? А як давесці, што так, як у слоўніку, яно не павінна так быць, не мусіць так быць, не трэба так казаць. І стараюся неяк навучыць пры тым жа перакладзе эканамічнага тэксту, перакладаць не слова ў слова, бо гэтых, ведаеце, як той казаў, вавёрак замест бялкоў, шпацыраваць дык шпацыраваць, наслухалася ўжо літаральна кожны дзень і взять 2 лыжкі пакуты і змяшаць з яйкамі і так далей, Google Translate, і гэта ўжо проста невыносна. Ты пачынаеш шукаць нейкія такія кропкі ў выкладанні, штосьці такое, пра што ты мог бы расказаць студэнтам, каб у іх вока загарэлася, каб яны зацікавіліся, каб яны з жаданнем ішлі на заняткі беларускай мовы, каб яны іх чакалі. Для гэтага трэба менавіта такія гісторыі, так папулярна, скажем так, папулярна, але і прафесійна, глыбока вельмі, прыводзіць розныя прыклады. Я зараз распавяду адзін такі сюжэтик пра згаданыя тут шуфлядкі. Ён надзвычай дасціпны і гаворыць пра тое, што насамрэч, мы глядзелі сёння нарэзку і казалі пра тое, што нашыя людзі, калі яны чуюць беларускія словы, некаторыя беларускія словы, проста не ведаюць, як гэта перакласці. Мова ўнутры, яна ёсць, яна нікуды не дзелася. І проста страшэнная мана казаць, што мовы няма, і рускамоўны чалавек наш мовы не ведае. Ніхто з нас не размаўляе па-руску.
студенты, які глибоко перакананыя, што яны ведаюць рускую мову, давайте праверым. Прамоўце такое слово, прамоўце гэтае слово. А як будзе па-руску вось так? Як будзе матчына мова? А як будзе шуфлядка? Калі студэнты даведаліся, што няма слова шуфлядка ў беларускай мове, у рускай мове, так, паўгады, паўпары адна група спрачалася пра тое, а што ёсць, а як кажуць, да не можа быць. Потым у гэтай групе быў адзін студэнт расеец. А скажы, а як ёсць? Карацей, скончылася ўсё тым, што один студент вот так вот упал на парту и кажет, как они живут без шуфлядок. И вот гэта, ведаеце, гэта было уже вельмі давно, гэта было, можа, гадоў 10, а то і больш таму. Але гэта просто класіка жанра, вот такая вот скарбонка выкладчыцкая, якая показывае, ілюструе вельмі добра тое, што для беларуса ментальна нема слова, нема рэчы. Пакуль у беларуса будзе вот этой толкачик в руках, ён яго в жыцці песцікам не назаве. Ніколі. Пакуль гэтая шуфлядка бачыць, яна шуфлядка. Вось. Ну, я уже не кажу про тое, што сапраўды такія фразы, словы, фразы, якія студэнты, ну і ўвогуле людзі, беларусы, калі пытаешся, ну перакладзіце без страты сэнсу, а не могуць перакласці, таму што насамрэч синтаксис розны, лексіка розная, і трэба паказваць вось тое, так, як перакладаць. Я люблю сваіх суседак, але кахаю толькі жоначку. Ніяк. Так як матчына мова, материнскі язык, ну не гучыць. Дзяўчынка-журавінка. Ну перакладзіце на рускую мову, кажу. Девушка как клюква обидится, покрывдится. Но это не то, это абсолютно не то. И вот, коли ты маешь материал, с яким можно працаваць, это вельмі классно. Дякую спадару Вінцуку за гэта. Вялікі дзякуй, Надя. Я калі якраз прыхавана пакрытыкавала Філёля. Калі я казаў пра песцікі-тычынкі, я цытаваў расейскіх батанікаў, я не перакладаў на беларускую мову. Яна правільна упамянула, што ніякіх песцікаў у беларускай мове быць не можа. Цяпер невялікі тэст, толькі адзін. Як назваць гэты эмотыкон? Ну, смайлік. Ну, тыя, хто карыстаецца скайпам, альбо всякімі фейсбучнымі мадыфікацыямі, яго ведае. Пасля цяжкой працы чалавек выцірае. Вот relief, view, айт, сифа. Ого, агухціна цямненькі. Які варыянт правільны? Ну, сифу, я думаю, маладзейшыя ведаюць, это такая гульня, калі анучу кідаюць дурную адзін на аднаго. Ну, так, спрабую прачытаць все ж такі апошняе слово. Так вось, агухціна цямненькі. І гэтае слово збярог. І дзякуючы гэтаму чалавеку яно паляцела на шырокую прастору, каб жа толькі гэтае слово. Мовазнаўца, дыпламат, жывы носьбіт беларускай мовы Пётр Садоўскі. Ва ўсіх слоўніках, дзе гэтае слово ёсць спасылка, інфармацыя Садоўскага. Ну, дзякуючы спадару Пётру. Безумоўна, я у вялікай ступені ніколі не адыходзіў ад лінгвістыкі, таму што перад намі унікальны чалавек, які, будучы і прыродным носьбітам аўтэнтычнай дыялектнай беларускай мовы, разам з тым мае глыбокі, навуковы, з выдатным іншамоўным кантэкстам погляд на нашу мову, бачыць яе перспектыву, адсочваў яе тэндэнцыі насуперак усім, тэндэнцыі жывой, сапраўднай беларускай літаратурнай мовы, насуперак усім ідэалагічным канонам і абмежаванням, яшчэ тады у тыя даўнія савецкія часы. Спадар Пётра, прашу, таксама мяне, ён збіраецца мяне крытыкаваць. Так, і, дарэчы, у інтэрв'ю на Радыё Свабода ўжо знайшоў ва мне нейкі зялёна-чырвоны колер. Знайшоў? Знайшоў. В сердце, в голове, и в ногах. Так что, господар Петр, вам А Хухтина темненький, это я записал в этом шиболите своим.
Але ёсць авохце мне. Значит, жанчына працавала, села, там разулася, я не ведаю, што авохце мне. А цямненький, вот, чум мне темно, ну нечто такое. Это стомленный человек сел, и это так, до речи. А критиковать, значит, не критиковать, а разважать. Я уже тебе хвалить не буду. Значит, часто переписываемся по электронной почте. Я совсем сочил за этим и выказывался уже на форумах. Часом писал свое имя, серьезные там некие, на мой погляд, робил за уваги. Когда-нибудь писался Казимир, тогда з'явився ще не Казимир, тогда я стал Казимир 2, тогда Винцент, но кто, может, читал, вот такой человек, это я там. Значит, мне бы хотелось, не ведаю, значит, сказать наступное. Что за жанр и кому адресованы? Конечно ж, ну, я шмат что цікаво знаходжу для себе натурально. Але яна, перш за ўсё, кніжка, я б сказал, популярна-навуковая, пераставіўшы словы. Яна, конечно, фрагментарная. Жанр такі, ён... Жанр... Конечно, субъект и объект находится в осаде, в надзвычайной ситуации, и он прибегает до вядомых, как бы сказать, сродку, як туризм. Это книжка популярная, скерованная, перш за ўсё, моладзі, видать, той не такая, как я. Я годов до 14 жил в сельской местности, тогда мову не вывучал русской, в учебе 7 годов, тогда, ну, як усе. Ну, як бы сказать, и городских детей, або и сельских детей, я маю на увазе адресат, але якія ўжо не маюць дзе кормиться родной мовой. Поколение мое вымирает, что мне уже за 75, что год, что месяц некого хаваю, и, ну, кольки там годов 10, может, еще по-доброму проживу, может, нет. Значит, эта книжка адресована молодым людям. И як кожная книжка, писанная с позиций патриотичных, она повинна, як бы сказать, придерживаться контрастивного методу порівняння мови нашої і мови тих, які нас обступають і, можна банально сказати, погрожають. Вона, конечно, не позбавлена вот этого публицистичного такого, як бы это сказать, ну, не то, что неприязни там до русской мовы, якая российская, тут это все стилево иллюстровано, у той самой нарезцы, помните, натурально Вінцук, ну, не тенденційно, а набирає то, що відповідає його уявленням і пожаданням. І там дядька каже, от наша мова, вона у коробку попадає. Ви розумієте, я як філолог, і не тільки я, шмат хто розуміє, кожна мова, вона попадає у свою потрібну коробку. І та сама матчина мова, вона нікольки не лепш, чим родная речь, нікольки не горш, не лепш, чим яшчэ які-небудь там, я не знаю, там, mother tongue, ці які-небудь там, як там, які мови. Карацей кажучи, вона нічим не горша і не лепшая. І тут, калі я читав усё гэта, у мяне часам паўставала такі нейкі, як бы сказать, дискомфорт, і я там часам выказваўся. Значит, с мэтой такой пропагандистской, и для молоди все написано, конечно, классно. Вінцук мог то самое написать надто пригоже по-наукому, он это умеет. Ну, тут, коли собрать все разом, конечно, человек недоброзичливый, або человек, який белорусскую мову разумеет так, якобы, а не тонко, конечно, ему шмат что не сподобается. Я со свободы копіював все это, я посылал знайомым в Израиль, якія беларускамоўныя, але, як бы сказаць, у сэрцы, у галаве, у душы іх спектр, яны рускамоўныя. Яны успрымаюць гэта трошки неяк, як не тое, што нейкую неабразу, а вот нешта такое. Глядзіце, вот якая мова. Вот у нас ёсць шуфлік, а у вас нема, у вас сапковая лопата, у нас шуфляда, а у вас передвижной ящик, ай-яй-яй. Ну, вы разумеете, это не горш, не лепш. Просто у нас так, у них так. И вот эти акценты, яны, як бы сказать, не так стылёва, человеком недоброзычливым могут успрыматься так. Значит, для агитации, для того, как начинать цікавиться мовой, мовознавством, она классная книжка, я так само Успенская, одна из первых книжек, какие я прочитал, была.
Значит, ну вот это одна такая заувага. Теперь другая еще. Калі в книжцы, это не критика, это развай. Значит, калі ідзе параўнанне, і вось фігуруе гэта расійская мова, так сказать, берется мова, конечно, такая офіційная, нейкая такая дубовая троха. Тут есть певная тенденция. Когда, допустим, ты писал нотатку про приназовники, там, по лесу, лесом и так далее, я под своим прозвищем, по-моему, нечто писал и приводил тебе из российских песен, где самое полем, лесом, ветер там гулял, и там и то самое «Право ходила», песню зародила про степного сизого орла и так далее. Когда я в свой час, я шмат хто з вас захоплявся русской деревенской прозой, и читаючи там Распутина, Белова, Можаева, etc., бабы по-нашему, Можаева, бабы, иди Рим, а где Крым, говорят, это как наши бабы. Значит, вот это такая мова, кондовая, дайте нам песен российских, спевая эти самые, як я говорю, пивоваров, ну, не важно, красиво кажучи, есть там слово у них российское, оно кондовое, оно нормальное, але будучи змешано в певний контекст, оно уже звучит не вот так. Значит, это одна такая заувага. Ну, как полнее разуметь и прихильно читать с радостью. И еще одна речь. Когда я написал такую некую фантасмагоричную замальовку вчора було на свободі, як я бачив у кольоровому спектрі вечорку, це некий, так сказати, початок, може бути, другого тезису, про який я зараз скажу. Звісно ж, мова, один просто говорить, як би на мові. Я бачив його червоні руки і ноги, і він некий такий контур має тільки. Коли я бачу вечорку, що в їм творчі кольори, там зелений, допустим, блакитний, там і ще некий, вони в його голові, і в серці, в ногах, в руках. Що це значить? Особливо, коли говорить про етичні, естетичні вартості мови, рацію більшою має завжди той, хто постійно користується мовою. Чоловіку збоку, навіть білорусу, які мови не користаються щодня, які не нараджає у йой ніякі семантичні сенси. До речі, я маль почав цитувати вам Седакову, яка хутко до нас приїзде по запрошенню Світлани Олексієвич, і вона цим займається, до речі, вельми цікава річ. Вона каже, значить, Вінцук Седакова, яка у мене тут, кстати, опозиція. Коли читаєш Вінцука, починаєш думати, яка ж буде наша мова через 20 років. Ну, я думаю, що вона буде, але яка вона буде? Та, як Седакова каже, світ не описаний, ми не перестали по-іншому народжати сенси. Який світ, як описаний світ, як буде описуватися світ про 50 років, коли не згоримо той, не ведом, як сказати, Іринов-геї вогненний. Як по-білоруськи сказати? Я питаюся, як у доктора богослов'я говорити. Значить, вот это, читаючи вечорку, треба йому довіряти, тому що він носить мови у вельми таким широким сенсі. Коли я так читаю по-польську со словником, по-українську, якби без словника, чи там ще на якоїсь славянській мові, так Вінцук їх добре ведає цієї мови, я ведаю приблизно. Розумієте, що? І коли, я згадую, коли я читав лекції по культурі мови журналістам на курсах удосконалення, і коли я, допустим, говорив, що треба писати на дошці, там, чи смієшся, казали, як це на дошці? Это ж сцы не пригожа. А как вы говорите, писцы, русский сцевол, отрубающий себе руку, а сценический? Чему вам это не смердить? Або та самая месячная соната. Ну, некий критик назвал там ее Моншайн Зонате, автор, композитор назвал ее опус, здається, 21. И они кажут, так месячная, это же на белье, это же, знаете, месячная, неприлично. Я говорю, коли вы думаете униз, меняйте форму гитары, и она нагадывает биде. Разумеете? Значит, и так человек, я сам с полношенных усходних говорок, мову белорусскую не вивчав фактично.
у культурный сяродак погрузился, чую слово апантаны. Апантаны у творчестве. Думаю, что такое? У нас апантаны была мянушка у человека, який звар'ятел и бег от Ветрана до Полоцка босый. По 20 градусов морозу и здоровый застался. И апантаны я ведал годов до 27, только як вот такие вот взрушенные. Оказывается, эти поэты, апантаны, там, те, где Беляцкий, там еще и утрапленные, разумеется. Так что Вячорку треба доверять, и он сапраўды носит мовы. Ну, видать, я на этом закончу. Дякую, сказав Петр. Я хочу подякувати усім, хто наведався сёння у залю, закликать робить мовный учинок. У прадмове до книжки я якраз и писал про мовный учинок. То есть такое социолингвистичное понятие, оно означает свядомые мовные поводины. Свядомый выбор нейкого слова, свядомый выбор диалекту альбо адмова от того, как говорить нешта, коли тебе не подобается тая мова, на якой тебе вымушаюць говорить. Але у нашей конкретной ситуации мовный учинок — это просто штодзённое говорение по-белоруску. И, ну, коли хоть крыху нам с вами разом удастся штодня робить гэты мовны учинок, то, может быть, и небяспека, якая нависла над нашей батьківщиной, крыху отсунется. Ну и запрашаю вас читать, сочить, слухать тое, што з'яўляецца на радыё «Свабода» на моўныя тэмы, ну і не толькі на моўныя тэмы. Яшчэ раз падзякаваць «Свабодзе» за магчымасць звярнуцца да людзей і са сваім гэтым пасланнем, і з гэтай кніжкай. А на развітанне Алесь Каморскі. Давай зараз. Все можно, так? Ну, а я просто, что зараз приспеваю песню такую запошних. Не шуфляды были ты, а запошних. Але я просто один тут нечто утек, но покуль его не маю, вам расскажу, яким я запомнил Винцука. Это 30 годов тому еще было. Была такая песня у Сергея Соколова, Воюша. «Аксамитный летний вечер, ахинул землю», может, вы помните это. Я в озерную синечу в устно балаўлю, мошки слухаю в росах песни соловья, а Винцук там, ну, у нас была компания, выпивали, и вот он для людей, якія мовы не ведаюць, перекладал, что бархатный летний вечер спустился на землю. Я ловлю озеро ртом, сижу в росе и слушаю, как поет соловей. Ну, правда, ну, вельмі пригожий переклад. Выпили, а он перекладал. Да. Ну и на развитание такую песню запошню. Нам зорок не видно за сивизною хмара. Вечер притулился до земли, и мокрой птушки след закреслил вспомин, как мару с непогодой поделить. Завтра в солнечном светле здивление будет ведать новый шлях. И варто захотеть трыматься надалей на брамку, что открыется пасля. И варто захотеть
ніяк не заўважаць. Марныя дарожныя слупы, і калі раптам дзе сустрэнецца мяжа, спакойна праз яе пераступіць. Заўтра ў сонечным святле здзіўленне знойдзе новае жытло. Іншае жыццё пакажа надалей, як мара ставіць птушку на крыло. Ці ж зоры не гараць за таўшчынёю хмараў, што вечар нахіляюць да зямлі. За цёмнае вакно я доўга пазіраў, праз сон, што неба з птушкай падзяліў. Заўтра ў сонечным святле здзіўленне знойдзе новае жытло. Іншае жыццё пакажа надалей, як мара ставіць птушку на крыло. Мара ставіць птушку на крыло. Не знаю, я не с этого района. Не местные. Не ведаю. Не помню. Не памятаю. Не знаю. Я не ведаю. Нет, не ведаю. Это все безумовно не новое.